Не толькі ў цягнік пасадзіць, але і жангліраваць умеюць. Такія мінскія правадніцы. Калектыў «Белая Русь» прыехаў са сталічнага ДК чыгуначнікаў. Сольнае жангліраванне і перакідка мячоў. Сваё майстэрства дэманстравалі 6 юных удзельніц, а падрыхтоўка да фестывалю ішла больш за месяц. Самое сложное, наверное, на сегодняшний день их было 4 выбросить, потому что они сегодня запустили его и кинули молодцы, очень. Я их похвалила, молодцы. Эмоции зашкаливают нас, вы знаете, очень нервничаем. Я нервничаю больше за них, чем я нервничала, когда работала сама, скажу. Поэтому и девочки вот подтвердят. Жангліраванне – гэта далёка не адзінае, чым здзіўлялі гомельскую публіку. Уражвалі ўменнем захоўваць раўнавагу пры няўстойлівай паверхні або незвычайным становішчы цела аматара эквілібру. А з хула-хупам можна рабіць разнастайныя трукі. Мы приехали из города Кобрина, мы очень готовились к этому конкурсу, достаточно долго отрабатывали все номера. У нас сегодня эквилибр, а также хула-хупы и соло. Фестываль праходзіць другі раз і ўжо змог знайсці сваіх прыхільнікаў. Сёлета больш за 20 каманд прыехалі, каб прадэманстраваць свае ўменні ў розных жанрах цыркавога мастацтва. Во-первых, это артистизм. А во-вторых, мастерство именно в том жанре, который они выбрали. Главное же не просто показать трюк, а как ты его сделаешь, как ты его оформишь, насколько интересно ты его покажешь. Потому что трюковая часть, она, конечно, очень важна, но очень важна еще подача трюка. Вот оценивать будем с разных критериев и исполнение самого трюка, и, естественно же, артистизм и подача трюка. Ужо заўтра адбудзецца гала-канцэрт, дзе вызначаць пераможцаў у 7 розных намінацыях. Грымаса – гэта фестываль, які дае магчымасць для кожнага паказаць сябе, а гледачам магчымасць акунуцца ў сапраўдны свет цыркавога мастацтва і атрымаць зарад добрага настрою. Владислава Галабокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».